У беларусы у наших замежных гостей карыстаюцца нязменнай папулярнасцю сувеніры і падзелкі майстроў-рамеснікаў, якія арганізавалі свой бізнес менавіта на вырабах ручной работы. Выкарыстанне прамысловага абсталявання не прадугледжана, гэтак жа, як і прыцягненне да сваёй дзейнасці іншых асоб па дагавору. Сваю прадукцыю рамеснікі могуць рэалізоўваць рознымі спосабамі на рынках, кірмашах, у сваіх майстэрнях з прымяненнем інтэрнэт-рэкламы, поштай. В соответствии с налоговым кодексом Республики Беларусь данная деятельность может осуществляться гражданами только после постановки в инспекцию по месту жительства и уплаты ремесленного сбора. На настоящее время ремесленный сбор составляет одну базовую величину. На сегодняшний день это 25 рублей 50 копеек. На 1 января 2019 года в Молодеченском районе насчитывается 850 официальных ремесленников. Адным з самых цікавых відаў адпачынку ў Беларусі з'яўляецца сельскі турызм. У нашым раёне зарэгістравана 30 аграсядзіб. У мэтах стварэння належных умоў для развіцця гэтага віду дзейнасці указам нумар 365 прэзідэнта краіны замацавана права грамадзян, якія пражываюць у сельскай мясцовасці і маюць зямельныя ўчасткі, прадастаўленыя для будаўніцтва і абслугоўвання жылога дома, займацца агратурызмам без змянення мэтавага прызначэння гэтых зямельных участкаў. Раней аказваць паслугі агратурызму маглі жыхары, участкі якіх прызначаліся для вядзення асабістай дамашняй гаспадаркі. Дапускаецца цяпер і будаўніцтва домікаў для гасцей, якія не ўключаюцца ў жылы фонд. Таксама і работа ў дадзенай сферы на тэрыторыі курортных зон. Субъектам агроэкотуризма указом 365 предоставлено право оказывать широкий ряд вспомогательных услуг дополнительных. Этот перечень закрытый. В перечень этих услуг входит проведение презентаций, юбилеев, банкетов, оказание услуг бань, саун и душевых, катание на животных и на гужевых повозках, предоставление инвентаря для спорта и отдыха, транспортное обслуживание агроэкотуристов. Также в соответствии с налоговым кодексом Республики Беларусь субъекты агроэкотуризма уплачивают один раз в год сбор в размере одной базовой величины. Адным з накірункаў сацыяльна арыентаванай палітыкі дзяржавы з'яўляецца павелічэнне спектра паслуг насельніцтву, якія могуць ажыццяўляць грамадзяне, не рэгіструючыся пры гэтым у якасці індывідуальных прадпрымальнікаў. Калі раней такіх відаў дзейнасці было 18, то цяпер іх колькасць павялічана да 30. Многія з гэтых паслуг фактычна ажыццяўляліся ў дамашніх умовах. Рамонт абутку і гадзіннікаў, дызайн, паслугі цырульнікаў і касметолагаў, рэпетытарства, уборка памяшканняў, пераклады. І гэта далёка не поўны спіс дзейнасці, дзе не патрэбна рэгістрацыя ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка. Адзінае, што патрэбна, паведаміць у падатковы орган пра від дзейнасці, перыядзе і месцы яго ажыццяўлення, а таксама заплаціць адзіны падатак, разлічаны падатковай службай па ўстаноўленых фіксаваных стаўках. Парикмахерские, маникюрные, все наши услуги, которые люди занимались дома, всплыли, и теперь они легализованы. Также кондитерские, вот эта выпечка, все, теперь это можно заниматься официально и не быть при этом, то есть быть самозанятым. Многія з прадпрымальнікаў пачыналі сваю дзейнасць не без актыўнай дапамогі мясцовай службы занятасці. Беспрацоўныя маюць магчымасць прайсці навучанне па асновах прадпрымальніцкай дзейнасці, атрымаць фінансавую падтрымку ў выглядзе субсідыі на адкрыццё ўласнай справы. Таксама спецыялісты ўпраўлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама падкажуць і адрасы пустуючых памяшканняў для будучай работы. Таксама дзяржава гарантуе самазанятым грамадзянам магчымасць забяспечыць і сваю пенсійную будучыню. Раней такога права ў іх не было, і гэтыя жыхары маглі разлічваць толькі на сацыяльную пенсію. Для этого нужно обратиться в фонд социальной защиты по месту регистрации, заявление, предъявить паспорт и написать заявление об установке на учет. Доход, от которого будут уплачены взносы, будет учтен при исчислении пенсии, а периоды уплаты этих взносов будут включены в страховой стаж. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.